Айчыне служым. Сёння ў абласным культурным цэнтры прэзентавалі кнігу, прысвечаную стагоддзю ўпраўлення камітэта дзяржаўнай бяспекі Рэспублікі Беларусь па Гомельскай вобласці. Таксама тут адбыўся ўрачысты сход і канцэрт. Працяг тэмы ў наступным сюжэце. Маляўнічае выданне напоўнена фактамі, многія з якіх малавядомыя. Гэта новы погляд на шэраг падзей, якія мелі месца ў гісторыі нашага рэгіёна. Кнігу «Айчыне служым» выпусцілі тыражом у 1000 экземпляраў. Сёння яе прэзентавалі ветэранам службы, таксама іх атрымалі усе супрацоўнікі ўправлення камітэта дзяржбяспекі. Усе, каго цікавіць гісторыя стварэння службы і яе самыя цікавыя і важныя старонкі, змогуць знаёміцца са зместам выдання ў абласной універсальнай бібліятэцы імя Леніна. Над стварэннем кнігі працавалі работнікі КДБ і супрацоўнікі музея ваеннай славы. Адзін з раздзелаў паядынкі з Абварам. Абвар – это ваенная разведка Германіі. І, канешна, там сабраліся все асы, прафесіяналы свайго дзела. І вот нашы разведчыкі должны были сражаться с таким крутым, сильным врагом. Ну, об этом всем говорится и в книге, и также вот в музее, который расположен в Комитете государственной безопасности. Гэта толькі адзін эпізод, але ж такіх было мноства. Так, напрыканцы 1919 года, у момант найбольш востры і небяспечны для Заходняга фронту, Гомельская губернская надзвычайная камісія раскрыла так званую польскую ваенную арганізацыю. У маі 20-га ліквідавала бюро польскай інфармацыі, якое займалася ваенным шпіянажам. У гэты ж перыяд гомельскія чэкісты таксама прымалі ўдзел у знішчэнні тэрарыстычнай арганізацыі Барыса Савенкова. У перыяд Вялікай Айчыннай вайны на тэрыторыі Гомельскай і Палескай абласцей дзейнічала каля 40 аператыўна-чэкісцкіх груп і спецатрадаў. У пасляваенныя гады гомельскія чэкісты адшукалі і прыцягнулі да адказнасці больш за 3,5 тысячы ваенных злачынцаў. У 60-е і 70-е была спынена дзейнасць банд Юхневіча і Стасянкова, якія ажыццяўлялі тэрарыстычныя акты супраць прадстаўнікоў савецкай улады ў рэгіёне. На пачатку 80-х раскрыта адно з самых гучных злачынстваў таго перыяду – буйныя крадзяжы брыльянтаў з заводу «Крышталь». Прайшоў усе ступені аператыўна-служэбнай дзейнасці. Ну, асоба хочацца адметіць, ну, так, не толькі мой вклад, но і всіх тех, хто са мною работал по обеспечэнню ўжа эканамічнай безопасности Гомельскага рэгіёна, а іменна завода «Крышталь». Как вы знаете, бриллианты тянут всех, как знаменитые песни. Леня, Леня, мой, Леонид, тебе тянет, как магнит, бриллиантик ты мой. Поэтому на этот бриллиант тянуло всех. Нами было привлечено более 50 лиц, которые занимались хищением бриллиантов зов. У 1983 годзе супрацоўнікі УКДБ па Гомельскай вобласці ўдзельнічалі ў аперацыі «Адплата», якая скончылася захопам амерыканскага разведчыка-дыпламата. 14 супрацоўнікаў управлення выконвалі інтэрнацыянальны абавязак у Афганістане. Мы праходзілі ў Афганістане, таможская работа была. Вот. Нам сказалі, нужна, вперёд. Нам сказалі на Чернобыль, вперёд. Вот, приходилось и там бывать, и все. То есть мы не задумывались о том, что сколько там надо, там сколько платят, там или еще что-нибудь. Это противно душе. Долг. Я повторяю, это невысокие слова. Долг. И в душе мы все остались, ну, в долгу перед вами, перед молодежью. 104 супрацоўнікі ўдзельнічалі ў ліквідацыі наступстваў аварыі на Чарнобыльскай АЭС. Праз 6 гадоў пасля тэхнагеннай катастрофы служба атрымала новы статус і назву – Управленне камітэта дзяржаўнай бяспекі Рэспублікі Беларусь па Гомельскай вобласці. Марына Джала, Евгенія Кухаронак, Ігар Марышчынка, Тэлерадыёкампанія «Гомель».